Прошу. Добрый день. Ой, рада вас бачить. Нарешті я до вас добрався. Хто-то з нашого рода був з татару. А от хто? А цікаво було б ведаць, як ён на самой справе. Ганаруся продкамі. Што б яны не рабілі? Я адчувала, як мяне туды нешта цягне. У нашей традиции, например, помнік у выглядзе вось такого дрэва, которое з абсечанымі сукамі. Так. Это, ну, калі ўжо працяга роду пасля яго няма. А, Пасля этого мужчыны. Я вельмі спадзяюся, што я ў гэтым ланцугу паміж былым і будучым. Не тое звяно, которое апошняе. была такая думка, што калі часам дажджу няма, то трэба, каб татары сабраліся і у Ластаі іменно сабраліся і памаліліся. І тады пойдзе дождж.